Добрый дзень, даражэнькія! З вами зноў Надзейка. І сёння я разам з вами прыгатую смачную завозерскую сялянку, пра якую я даведалася ў аграгарадку Завозер'е ад гаспадыні Буцілёвай Тацяны Уладзіміраўны. І для прыгатавання нам патрэбны наступныя інгрэдыенты: яйкі, сала, цыбуля, хлеб, вяршкі і таксама зеляніна. Спачатку трэба парэзаць сала і цыбулю і пасмажыць іх разам на патэльні. Пакуль смажыцца цыбуля і сала, нам трэба выразіць з хлеба сярэдзінку. Падрыхтаваныя лустачкі выкладваем на патэльню і абсмажваем з двух бакоў. Узбіваем яйкі з вяршкамі. Паглядзіце, якая прыгажосць у нас атрымалася. Ну вось падышоў час паспрабаваць нашу страву. Як заўсёды, смачна, проста і хутка. Жадаю кожнаму паспрабаваць прыгатаваць дома завозерскую сялянку. Да пабачэння, да новых сустрэч!